Калі я пачаў працаваць з журналістам, натуральна паўстало пытанне аб прыналежнасці да прафесійнай арганізацыі. Ну, я думаю, што нейкая традыцыя ёсць вось у Рэспубліцы Беларусь, што трэба належаць да нейкай прафесійнай арганізацыі вось. Але ну зразумела, што калі вось такое пытанне паўстае і быў ёсць магчымасць выбара ў Беларусі, ёсць БАШ, ёсць беларускі журналістаў. Я думаю, што як бы абсалютна зразумела, што я выбраў БАШ. Чым я кіраваўся? Перш за ўсё, што ну, гэта арганізацыя, якая выступала супраць цэнзуры, супраць ціску дзяржавы на незалежныя СМІ, на незалежных журналістаў. І гэта як бы быў той штуршок, які скіраваў мяне менавіта да БАШу. Ну, акрамя таго, як бы вельмі важным для мне на той момант падавалася быць у арганізацыі з такімі як бы вядомымі журналістамі, як, напрыклад, Старкевіч, як Халіб, як Калінкіна, як Жанна Мікалаевна Літвіна, якая безумоўна аўтарытэтам з'яўлялася і з'яўляецца. Вось. І таму я апынуўся ў БАШы і ніколі аб гэтым не жалеў, таму што як бы розныя часы, праца журналіста дастаткова складаная, вельмі шмат праблем, але заўсёды можна было быць упэўненым, што БАШ падтрымае, што калі ты звернешся па дапамогу, сапраўды гэтую дапамогу атрымаеш. І таму, нягледзячы на тое, што ну, журналістыка перажывае не самыя лепшыя свае часы ў Беларусі, што колькасць незалежных медыяў яна з цягам часу зменшылася вельмі моцна, што умовы, у якіх мы ўсе функцыянуем, яны дастаткова абмежаваны. Нягледзячы на гэта, вось цяпер, калі ну, прыйшоў я на з'езд, пабачыў столькі знаёмых, бачна, што ўсё ж такі ёсць калегі, ёсць незалежная журналістыка, ёсць аднадумцы, і мне падаецца, што вось у гэтым менавіта вось гэты драйв. Бажа.